мархамен упершыню гісторыі уводзіць зялёных оркаў а у толкеная набрнеззелёная ну, у толкена увогуле не прапісана якогаго колеру былі оркі Як маглі з'явіцца ячыра люды калі людзей яшчэ не было эльфійскія каралі з цягам часу з'едуць з глууст там вампірез нейкія суперпрыгожыя с здаравенными формамі якія там людзей засмушваюць праз гэта і мікіруюць Каб іграць трэба сабраць армі на 2000 часам 2000 евро. Я бачу сімі танкім вы глядзіце цёмны лёс Сёння мы будем працягваць буйны э, цикл провархамер Ты хто глядяць цёмны лёс давножо паглядзелі напэўна 5 выпускаў провархамер сурракка але засталася здаравенная. Дірка незачыненой інформ информации незакрытай права э, хамер фэнтезі бтал про, про паралельны мир фэнтэзійны. Сёння будем про яго размаўлять за лесе іррк Ввітаю І наперд тым, як мы пачнем размаўляць, трэба себе представитьповесці нешта про цябе. Я выпісаў сабе э, некаторыя факты, якія паспел про цябе дазнацца. Mm. Так давай их зачитаю Ка нешта будзе не пасаваць ты адразу каже рацей але юркоў анастезіололог рэанемматолог знямецчынна так ужо знямецчанафілд да. так філдлед дачы далёка город якога не існуечаму Ну гэта стары такі нямецкі пракол у 91 годзе каль... некія нямецкія студэнты запусцілі ў Інтэрнэт такую шутейку што горада не вогуле не існуе гэта ўсё тэорыя загавара і іліфельскі універсітэт гэта толькі прыкрыццё нямецкага нямецкага правительства каб скрыць аючую талерку потому что там адзін корпус выглядае як летаючаую талерка яна Вось так пайшла ў народ і в до до гэтага дагэтуль кожны дзень проходдзяць лісты ратушу, с, у ратушу якой немцы патрабуюць доказать что білі фельда на самом на самой справе не існуе цікавое месца можа сакрэтные матэрыялы тут таксама часам здымали глядзі те глядзі те хто нас слухаюць і глядяць дарэчы калі вы нас слухаете вы поглядите это выпуск на Ю тубе думаю оффлайне сдымаем тут все прыгожа а про Ббельфильд про то як ты сюды трапіў як ты тут живешь и про тое як ты пераквалифіцаваўся он стыет елага инематолога мы еще поговорым у адным з наступных выпусков такая затравочка але сегодня мы будем размаўлять про фантастыку ичаму Менавіта залеся мы будем разаўлять про фантастыку тому что алелесь по-першаяе является адным з хастов подкасту худа не было и mm -hmm гэта антта подкаст про фантастыку э, прычым фантастыку мирового ўзроўню тому что рабіўся робіцца ён на подставе премій Юга и не было гэта найбуйнейшая п премія у свеце по фантастыцы сайфаю и фэнтезію тому и худа не было ну, да. мы зразумелі за кадромы гады подкасту 100 выпускаў да молодцы і асобна вам дзякую за тое что вы робіце часам подкаст на беларускай мове Но будем спробовать большераббить тому коли же дайте про хроники нарний наприклад послухать по- беллоруску то подписывайтесь по-другое но ну, я еще себе доач написал что ты как кафа... каккс финков олен нетыхфинксов не с истории <сум> не коли же ожидайте поглядеть что за сфинкс и чему олейсь коханак можете на его twitter подписаться лекс ой ози с посылочку покинем <сум> там есть факты про сфинксов яшчэ лес является матаром знаўцам фэнтэзійных сусветаў ну да і лесь дарэчы дапамагаў нам с цэнарамі до вархамер 40 за что табе асобная дзякуй няма за что ёсць за что ёсць і у сваім нстаграме ты яшчэ выставляешь часам то як ты красишь фарбуешь маніатюры з вархмерру так разумею тому так таксама подписывайтесь можете побачыць І ось праз гэта ўсё у твоёзнаўство фэнтэзійных сусветаў мы сёння будем разаўляць про вархамер фэнтазібатт Ну да для мяне калі мы записывали в архамер 40 і увогуле там мне сябры ёсць з вархамеру мне заўсёды поддавался что фэнтазі баттл гэта нейкі сціплый сусвет які існуе там недзе побач і просто так как каб яно было но насамрэч фэнтезі Батл за гэта тое з чаго увогуля выйш в архамер як так атрымалася ну спачатку ну гэта гісторыя самой кампаніі gamesейс Workш калі яны увогуле трэба прасачыць гісторыі кампаі gamesш пачыналі яны якстыбр дыстыб... прасоўваць та такую гульню данц dragonганс у великабританшчыні ось і аднойчы яны неяк пасварыліся з кампанія wizard of за coast якая валодае правамі на падаецца мне візар за coast mm -hmm. і вырашылі што а мы зробім свой дандж Dragon і яны выпускаюць м, такую гульню як херу квест наколькі я памятаю Ну калі нет так по проце каменментарах ось якая восьось бярэ нейкіе такие нешта бере з данджц д dragonгенс пераносіць яго ў свой фэнтэзійны сусвет і потым яны знаёмятся осемя зараза памятал з чалавекам які майстарскі валоды вось можа вы з дрэва зрабіць нейкія маленькія мініяцюркі якія могу можна пераставляць по полю і на Ужотуль ту, вырастаева гэты вялікі вялікі варххамер фэнтэзі Батлус. Тады выводяцца уводзя, раз различныечныя расы і вархамершоп ну, упершыню ў гісторыі ўводзіць зялёных оркаў. Упершыню ў гісторыі, упершыню ў гісторыі. У гісторыі ты, ты маеш на увазе гісторыю на стольную гульню у гісторыі фэнтэзі. Так, а ў Токіна налі незялёная. У Токіна увогуле <кліна> <были> не прапісана якогаго колеру былі оркі цікава таму ей сорокшоп яны восьось вырабляюць ну так как гэта ўсё выразалася з дапамогай рук і, і нажа то яны робяць вось, вось такія маленькія мініяацюркі якія такія гіпертрафвая ось такія мускулістыя оркі мускулістыя чалавекі мускулістыя эльфы да там в... ну вось каб гэта было неяк падобна на что то то есть о а якасці скульпту тут ўжо рэчы не ідзе і вось яны робяцьіх вялікіх мускулістых оркаў з вялікімі зубамі ось там хартэскныя гэтыя даспехи якія потым перайдуць ў варкафт у олда фаркафт і каб неяк адрозніваць оркаў яны вырашаюць іх маляваць уяны коле буду на зялёнай оркі і гэта так неяк зайшло жо потым яны пачынаюцьпускать <coughs> ролевые кампаіїі по фэнтэзі дзе там ёсць героі есть магі якія вядуць нейкіе вось такія вось от маленькія атрады кудысьці я на штосьці робяць у них есть квесты это ўсё пера ператвараецца у вархамер квест яшчэ той стары восьось і у потым ужо вырастае ў нейкі агульны сусвет які тому што мы стольчыки вырашаюць што ну калі у нас ужо есть вось атрад лучшников атрад пехоты тамчаму з гэтага не зрабіць армиюю и не паспрабаваць поміжбой неяк штосьці там повоевать і вось вырастае там першаяяреддакции вархамер фэнтазі Баs сяаж правильно разумею что вархамер за захапляўся дан д dragonсом поскоке режень механікціне калі мы берем настольной ралев... гульни ролевую ролевые гульни туда А пачалося ўсё з рэлівы гулень ну, да таксама так як і в арахамме срок тысяч то есть першая рэдакцыя гэта роктрейдер якая з'яўляецца ўвогуле рулбукам для нейкіх касмічных дэсантнікаў з там, сёстрамі бітвы якія ідуць там выполняюць якісьці якісь квесты мы Миха... са спадарром михаілам Миха... Миха... размаўлялі у першым выпуску пра сорок Так сама крышешку просувяз фанттезийного сусвету 40 ми распоядал скупки гленя 40 расповеди нам теперь ты с скрки глежа не фэнтези battle что с чего выходило и як так отбылося что в этой два сусветы цалком размежавалісявогуле mm. на во что коли есть фэнтези battle яюсь он перше на во что на почали робить 40 Ну гэта насамрэч гісторыя невядома, Чаму mm. гэта так з'яві э, атрымалася. Но я мяркую, што гэта пэўна звязана з водам агнестрны зброі в арамя фэнтэзі і напэўна там прыйшла ідэя а ча чаму б не перанесці гэта ўсё ў космас і не зрабіць там не агнестрельную зброю, а там плазмы які-будзь што-нибудь што такое І вось яны ну а падмурак ужо ёсць. Мы уже ведаем як гуляць у настольнай бітвы і чаму б гэта ўсё не перанесці э, у такі грымдаркавы свет да грымдарк ён же і ў фэнтазібе таксама быў чабу не перанесці ў далёку далёкую галактыку ну насамрэч недалёкую галактыку а нашу галактыку і оттуда вырастаювась другая першая рэдакцыя рок-трейдер і другая рэдакцыя ўжо не памятаю як яна называлась утартер там быў не космічные десантники супраць орков mm -hmm. на сегодняшний день Вось ты к человеку сферы ты як лічашвархамер 40 зацьмил фэнтезизі бета лаціне что я як человек не с... не, вельм... як як не вельмі как-то сказать то які быў не вельмі зацікаўлены су светом мне подаваось что 40 это ўсё что есть у архамеры кры так сбоку сбоку глядишь все гуляют у 40 у всех меньки там некіе космічныя и А тут утрымліваецца 6 фэнтазі бат наколькі па памерах я ну суадносся зараз 40 больш популярны ад однозначно але гэта не дамінацыя так разумею mm, не то бок ну, таксама бок то бок зараз ну 10 там 55 процентов гэта 40 і процентов ну, так. гэта фэнтэзі Ну трэба лічыць что фэнтэзі гэта не толькі класічны фэнтэзі баттлосы гэта яшчэ ісігмар э, то что зараз выпускае гес Workшhop то Ну і плюс у гэтым годзе ўсё ж такі старыя скульныя гульцы дабі гешопы яны перавыпускаюць стары мір. Калі ты кажаш стары мі у сігмар, я так разумею, гэтадзеленне па часе ў самім сувеце. Ці гэта наватдзелення размежавання па нейкіх там механіках гульнёвых. Гэта размежаванне нават па механіках. Гульнёвых. А Мож да распавесці з кропкі глежання гунь, я гэта mm. выгляда. Ну всехмар гэта спрашчэнне правілаў і м, яго і зараз называюць такі фэнтэзійны вархамер 40к. Mm -hmm. Таму правіла там пераклікаюцца неяк, там не так шмат страляніны, больш усё кантактныя баі, напрыклад, у 40 там неяк там, 50 на 50. Калі што мы у першым выпуске про 40 размаўлялі падрабязна пра, пра механікувогуле аваргеймаў, можете послухать Ну да а фэнтезі баттлас які зараз становится старым миром oldвол гэта такі ўжо класічны класічны варгеем калі ты собираешь армию ну э... для мяне что тое что то варгеме <свеч> Ну тады <H2> всехгмар <свеч> <H2> спроссці вельмі спрсці ў правила і яны <кхм> ну а вогуле да каб играть трэба сабраць армія на 2000 очков так не толькі часам 2000 евро собирается армія на 2000 очкол туды уходяць кожны кожная мініяцюрка я она мае свой кошт ну увогуле там уваходзіць атрад 5 то э uh, ну напрыклад там шторм кастл Да гэта такие прымарысы адміруча сигмар якія каштуюць 180 очков вось пятерка яна 180 каштуе напрыклад mm, калі мы берем фэнтезі Батл то там не пятерками лічыцца там десятками то есть то бок чтобы бок у тебя больш мініатюр на столе Ну да то бок одна мініатюрка каштуе там два три очки 8 не 10 то бок ты збіраешь напрыклад там м -м, лучнікаў які их можа быть 60 упатчцы я на будуть каставаць 240 280 очкоў то бок там на тысяч ідзе до да. часам да. Вось і томуу гэта более больш масштабныяія битвы і плюс у 5 шста редакцыя фэнтезі Батл яна ўвадзіла такія правіла як атака з фланга атака у лабавую атака там стылу які там хтосьці атрымлівае там плюс да браку кубіку калі атакує там з такогото -та боку і проч Вось і гэта было ну такого няманіні у саракоўнікі ні у эйсігмар То бок правілы больш складаныя да але цалкам сам працес гульнявы выглядае аднолькаго Well, mm -hmm. подобно ну да то есть бросаешь кубик бросаешь кубик и дз... двигаешь своих сусветы сигмар и фэнтези battle зараз развиваются особо нет фэнтези battles полностью он закрыт а их не... а лишь ты кажешь что що... атрымалась н... Workшо у говорить каб на притяли Ці... яны пера выпускают миниатюрки А ага, и зараз ну ходят такие плытки что яны вы выпускают десятую десятую редакцию фэнтези battles але это без развіцця сюжета то есть а... сюжет амаль закрыт это был великкий великкийий ивент наке растяуся на два-3 гады и его озвучивали как як как часа то бокк офіцыйный лор battle да. он все ён скончыўся да? ну, все опісано але я так разумею некіе ад ганаванні там у кніжах яшчэ очень-нибудь яны могуць быть Не Ці, гэт, на узроўе только фанфика толькі фанфики толь, толь Ну gamesш таксама мае свою когорту писателя у якія уваходдзяць у так званую чорную бібліятэку blackэклейбреры і яны там вельмі вельмі ну по там есть люди якія сач сааччай за тым каб пісписали тое что патрэбнагес Workhop Зразумела і у той же чассігмар з'яўляецца цалкам процяг протягам лору я так разумею фэнтазі battle Да это не розная сусвета это ўсё адным сусвет сувеце сусветы яны розныя но процяг сюжету про гэта мы поговорим хорошо добре по правильно разумею что основный лор зараз у сусвете стварается про нейкие ў... подеи у гульнях и проз офицыйных письменников gamesс Workшопу да mm -hmm. то бок э, мы зараз размаўляем mm -hmm. про просто я, я до чего это питание ставлю коли мы разммовляем про книжки то су свет стварая конкретный письменник те некалькі письменников mm -hmm. а коли мы разммовляем провархамер ти там про деньди можно корести будем то тут в ствараецца лор ну тыпу гэта гульні камп'ютарныя настольныя гэта фанфіки гэта ролёкі гэта этой в... кніжкі ад куча аўтараў розных что <свеч> ну главное насамрэч там, на там і все просто <свеч> глядзі мы выну выпу... як гэта было заосом Да выпускаецца вось новая гульня никто не веда что гэта такое да, никто не ведае что гэта такое и там набрасваюць там на офіцыйным сайте некалькі там без сюжетных ліній і говорить вось зараз вы мой можете пройти в наш магазин там можете купіць гэта мініяцюркі пафарбаваць іх таксама купіць фарбы пензлі восьось усё ўсё есть в магазине гэта хлішчым героін восьось і потым э, мы запускаем там 5-6 турніраў і вось вам вось вось цельльны рубук гэта кніга правіл у які восьось вы абіраеце сваю фракцыю і мы потым по са чым что як развивалась і гэта такія там ну, там да, напрыклад асада некага города Вось і потым gamesсаршоп собирае зго свету сю статыстыку таке Ага там типа вось орки у орки у гэтым там у гэтай бойцы атрымалі там 600% перавагі да і вось далей гэта ўсё ідзе ідзе ў блаэк лайбреры там вось гэтыя люди якія укрыруюць сюжэт яны таким кого мы позовем восьось нарыклад Аран Даброўскі на да? які піша піша побольшай час чай... зараз Аоз восьось мы яму скажем что вось там у сваёй кнігі ён павінен вятціць тое что орки там занялі <сум> гэтый городё. <сум> <сум> и он, он уже такие вольные идеи таким мне нужно написать там про осаду там тут то что и далее гэты лоррин у выходит новыйлбук ти выходит нейфицыной книги книги выходят и потым коли из новой редакции там есть Ну я покажу э, потым кодекс а стартты э, скорее есть такие но ну, это рулбук и смешчаных десантников да і там вось открываешь эту книгу и бачыш что там ось там такі орден там такие-то такі кампаніі праводзіў там яны то-то той зрабілі то зрабілі вось так то вось из кожнай рэдакцыі у новым рулбуке выходзіць воз гэты новые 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 частки ложка от куля старта у фэнтезі battle я саракоником поводался ты люди якія у являютсяюцца стваральнікамі гэтых боек Ну маю на увазе звычайныя гульцы які вось mm. гэтыя гульні проводдзілі на паставе якіх потым піцца кнігі яны неяк уваходдзяць у а, цітры яны напэўна у рулбуцы нофі ну, гэта афіцыйныя ж... okay. <laughs> турніры якія праходзяць по уўсяму свету то есть то бок можна сабраць армію прыйсці у там бліжэйшы магазин ближайшую краму сказать я быось хочу вот я там чу у вас будет тут нет але никто не будет ведать что гэта твоя подзея якую ты зрабіў ты так пролечы все она вайшла у лора кроме тебе она гэта маленький отсотак от ад того что увогуле про проходит пра во всем свете okay. добра напэўна по э коротенькая у нас водная частка была напэўна гэтага хопіцьтым бо что mm. пастаяннная гледачы ўжо чулі шмат чого пра процессс гульнявый наперд тым як мы подзем размаўляць про сам сусвет Я еще хочу запытаться у тебя як ты уласна прыйшоў да авархамеру mm. это вельмі цікавыя пытанне но уласна ўсё пачалося сраккоников все ж таки яна была там сараконик быў наверное самый популярны до нас фэнтезі battleлс не дошелоў Чаму да до нас ты маеш на увазе Ну да Беларусся до Беларусі до Роії до Украіны не дайшоў фэнтэзі тому что на той момант калі у нас увогуле з'явіўся официальный гем... официальные товары gamesш фэнтезі Блс уже выйшаў за межы усяго разумнага то бок эта армія на 2000 ачкоў якую патрэбна сабраць да? у фэнтезі Бэтлас налічвала каля 100 моделях 100 мініяатцюрак а то больше калі гэтаворки то і, там на двух до 200 <сас> дайсці Ну калі ты покупаешь асобную коробку ёй знаход там 10 мініатцюрак новоось ну, купі ты 10 коробок якія кожная стоять Ну там 3540 евроўра тады до даляру восьось потым яшчэ сабяры гэта потым яшчэ пакрас гэта ну то есть то бок на больш складаны да вельмі складана і гэта была адна зпадчын чаму хсу workshopш увогуле закрылі такі проектект як фэнтазі Баs все зразумела і ты прыйшоў праз соракоўнік беларус яшчэ А як ты трапіў фэнтазі battle с таким чыном Mm -hmm. Ну скажем так ці гуляет гуляешь что у фэнтезі бетлы калі нету як ты тр... як ты вгляд зацікаюешься гэтым сусветам ф фэн... фэнтезійным сусветом Ну был было было цікаво почитать что что там есть яшчэ акрамя сорокараковника есть Але сам ты не гуляешь нет я не гуляю э... Ну только что тотмер War okay. дарэчы офіцыйныя гудні відэа гульні так само у лова ход да тены пишутся полоры яны пишуттся по лоры okay. раззумелі то, то бок як ўсё что выходит поварамеры онапішется по афіцыйным лоры і я, я такое дадам что вось зараз все больш больш плытак про тое что енри Кавел здымаясь серіал по Я, я нас уже подцвердзілиціе да яны подцвердзіны подцтверддзілі і целый год ей Workш біласязон за тое как мець право вето то я, каб, на развіццё сюжэту ў серыяале Генры Кавелла. А яны ну яны ж афіцыйныя ўладальнікі аўтарскага права, наш могуць гэта рабіць ціне. Э, не. То бок калі ты прадаеш правы, ты на нейкую на нейкий сусвет то яны могу там нешта зрабіць А ты уже можешь сказать не гэта не канонці да так это уходитены боятся что серіал будзе популярны і нейкі не канон будзе информация не яны увогуле яны яны хотят зарабіць так чтобы гэта было канонам то есть не с другого А як ты сам ставіш за того что генрикавел узначальвае гэта шу человек убергік человеккий зараз не жартуешь ты когда его относишься да Ну, человеккий красить вархамеры які гуляю ввархааммерки собирая там компьютер каб играть у ведьзьмака третье які быў Сал... ведьзьмаком треим был ведьзьмаком и які был суперменом Ну як до да его можно можно относиться по-имшему Я просточу что разные люди у супольности по-розному до его ставятся хтось еголічыць недостатковым гикомка пробисьий звыш проектект перший сериал по вархамеру о официальнным ке Оей до мойилисьліся давай теперь про сусвет перродим ну, да. наперо тым как мы поедем по самому таймлайну треба ознаёмиться с базовыми понятиями у меня есть невелико с испытанию пох базовых понятиях по-перше давайдрау скажем что ну, ты мне откажешь mm -hmm. сусвет фэнтези battles можно же назвать у весь усвет весь фэнтезийный вархамер и он э, кропкихледжа не истории в маю на увазе лору ён ніяк не звязаны 40к афіцыйна гэты цалкам асобны сусвет ніяк не звязаны логгічна лагічна не але там сустракаюцца э, ты та ж самыя назвы напрыклад боггоў <клэк> Ну да тут мне убер пытаннеое адразу задам э, Михала не памятаю як на яго ответіўэйчу сігмар зроблены у гонар сігмар мы яшчэ паговорім <клэк> <клэк> там Бог І ёсць у э, сороктысяніку адзін з прымарфааў сігмар які нібыта трапіў у нейкі другі сусветы пра яго нічога невядома не ну гэта ж відавочна сувязь што гэта той самы сігмар Насамрэч гэта толькі тэорыя трэбаба кацына афіцыйна геш гэта не прапісвалі яны не прапісвалі ці ў іх нават пыталіся ці гэта так я наказалі что гэта не так яны не прапісвалі собаки ну да то есть ёсць тэорыя что ператор на самом на самой на самой справе зрабіў три прамархи на мест двух то есть альфарыегон и Амегон, сигмар да ну вось калі мы возьмем буквы греческага алфавіту то там есть альфа омега сігма ага. і вось сигмар неяк вось калі ён вандравал праз праз варп яго забросил у фэнтезі мир фэнтезі света и он таким Ну вось я тут и буду рабіць далей як тлумачешься тое что там естьирмар там есть ты боги хаоса Ну некоторые з их тым же імем імем там есть множество таких же раз это тлумажешься тым что просто экономить час каб не придумлять нечто новое там есть хаос хаос Ну увогуле супрацьстояние хаоса и парадку это основа любого основавархамер фэнтезі бер была Таму яны просто гэтую концепцию не трошки разввели и перанесли е у 40ков это просто перенос концепции ну, да. <coughs> напэўно там на вот есть які-нибудь интерес как может было миниатюры пера перэ... выкарыстоўывать в розных мирах а они это забаронена деманы э, только только ну, толькодем okay. э, добры все домовились что это особны мир логично не звязаны але есть чутки нейкие а які прамежак часу гэты мир закранае бо ў суракконіку мы ведаем это тысячагоддзе у памерах галактыкі які час гэта тут закрана і ў якіх памерах тут час значна менш першыя падзеі наколькі я памятаю за 3000 год до да, до да сегмара і закончилчыліся яны 2000 по 500 год пасля сиххмар ну, то есть не дзе, там не ну, да, тысяч год тысяч это некоки там миллионы як это было ну, да. а, притым притым у в этом сусвете есть старрожитныеке почау такие старрожитные и там ну да ное концепция старажиттных я у сараконник прийшла с фэнтези так само переня концепцию ну да. сорокковник и он и он же на промки звязаны с нашим с нашей речаестсностью с нашим светом ну подается небыта это протяг нашей истории у фэнтези battleтл есть такие мотыл не далеккая далеккая далекая... галактика ну да ну, далекий, далекий мир у все основная подеи отбываются на одной п планете да а те есть там еще какие-нибудь планеты там кіе вандроўки паміж планеами не космічная моявазе у mm, фэнтезі класічным няма уэй сигмар есть я гэта робіць калі нема звездолетаў <coughs> порталыпортала есть такие магия магия да. асноўное адрозненне гэтых сусветаў у тым что фэнтезібетал гэта магия без технологій так а сараковник гэта технология и адсутность супрацьстояние религии бок для меня я еще обозначу для мяне соковник гэта адсутнасць штучнага інтэлекту узвядзення'ной технолог у рэлігію і барацьба з рэлігій фэнтезі battleс пакуль что для меня гэта только магия э, ну да так так и есть насамрэч гэта магия есть некіе такие релігійные заходы. Але яны не на першым плане там нет не на першым плане і увогуле гэта ну такое класічнае супрацьстаянне добра і, і зла і технологлогія ў выглядзе вылічальных машинын яна цалкам адсутнічаецца так? Не гэта вот класічны парапанк Steімпанк у познімвархааммер Б і такі класічныя okay. Зара... зумела. Што яшчэ тут важна пазначыць. І там і там ёсць хаос і наколькі я зразумеў, уся магія ў гэтым мер бяецца з хаоса. Не Рапаядзіка, як працуе магія? <coughs> вгуле магія яна ну, яна існуе наконт тогого, што ёсць так званыя вихры магіі у <coughs> гэтым свече. і розныя там чарадзе могуць гэтуюэнергю пераўтвараць у нейкія сва нейкае сваё чараўніцтва. Хаос гэта калі мы бярем напрыклад параўнаем зданджць на дрэвенс то хаос гэта такімеразрэннях міра... Міра погляд мира погляд Да дабро хаос вось. ну типа парадак хаос гэта яны таксама маюць могуць там пользаваць гэты гэтыя віхры магії Вось аднак ну і все але у хаоса наколькі я зразумеў уснуе свой свая нейкая рэальнасць свая свой мир як прыкладна гэтаую сраббоніку да. Ну да і Но там толькі калі мы бярем вось саракоўнік гэта некае вымярэнне так. яны ўсё усе існуюць там ёсць планеты то у фэнтэзі Батс гэта такі асобны план які там падзелены на часткі і кожная частка ёсць у кожнай часткай валодае асобны бокхауса і там ужо больш канкрэтнае апісанне того что там там что там знаходзіцца восьось напрыклад калі мы бярем слане то там гэта яе яе яго дварэц іх іх да, Еропе іх э, дварэц задаволенняў там мае як данта 9 узроўняв и на кожным из им выпробуется там свои некие там страсти и прочее іншая Вось и только один человек быў які прошел 9 поверхов дворца сслаиш эти есть тут плумашение того как заявились боги хаоса му mm, сорокаковнику оно есть одна ну зразумелая этот пра покуты просто там ад, адлюстравання неких ээмоциных стану истот уварно тут ну, фэнтэзі барс ён узнік раней за сракоўўнік таму яны просто прачнуліся просто прачнуліся добра Тады давай рухаць да рушыцца да асноўных давай так да напэўна магутнейшых істот мяне цікавіць хто такія якія тут ёсць богі хаоса па-першае а-ругое па хто такія старажытныя і якая іх роля ў гэтым сувеце так ну Нука Но... пачн першымі Ну давай хауса Гэта яшчэ не таймлаййн гэта просто базоввае понятие <laughs> Ну да пачнем с хаоса да? то есть хаос гэта адлюстраванне чалавек і э... эмоцый. Ты Вог... зараз пра 40 тысяч не кажаш Не ці ў фэнзізі так... так mm -hmm. Гэта адлюстраванне эмоцый увогуле у усіх істот і ён дзель там чатыры сновы Бог хаоса ёсць такія вялікія дэманы якія марыць стаць таксама багамі хаоса але у іх нічога не атрымліваецца і таксама ёсць яшчэ такія маленькія паўбогі напрыклад Бог сска гэта палка лю палка людзі, Кры -людзі. -людзі. восьось якія потым становятся Богом хаоса аднак ну у класічным фэнтэзі не не з'яўляецца а горга морка які таксама не бог хаосу но ён Бог не ніды патлумачычы ой хто такіявогулю богі у гэтай сістэме просто з звы, звыш істоты да ну звыш істоты якія могуць ўплываць на нейкі план рэальсти пры гэтым богі некуюзамандзейніча з магій молляў моцны чараўнік ён можа быть богом можа стаць богом тому што ён там можа рабіць нейкіе заклятці магі такія выратць ну Напэўна не каб стаць Богом патрэбна пажэрці вялікаю, вялікую вялікую колькасць душ ага, душу все душа, душ яны да канцэпцыя душ ёсць і э... і вось гэтыя душы яныбыта нібыта не даюць нейкую сілу якая не тая не тое ж самае што мае і яны позволяюць увасабіцца ў такую пачвару пачвару хаоса і стаць Богом при гэтым жа існуюць і добрыя богі Да такія душы пэўна не пожиралі не а як и наста магами э... вотось гэта так само не прописано но ну, яны не так вот сами з'явились okay. старажиттные кто это такие боги гэта те это mm. раса нейка что про их увогуле вядома бо 40тынику там вельмі мала с тепла информация при было но ну, тут уже кры ну, інш да тут я... ну не тое что іншая яны таксама нейкая раса якая восьось э... по последним по кам я на иснавала не де там о сусвете яны знайшли гэты мир эту планету и такие вырашили Ну давайте зробим тут усім хорошо усім добра и яны почин вот, наход это мир починают стварать истот какие будут тут жить его и І при гэтым яны стварылі і кудысьці знікліць яны будуць там будзе потым рассказана яны спачатку яны ствараюць такіх э, вялікіх э, істот якіх клічуць сланы для які могуць узаемадзейнічаць з іхраме магі і тварыцца і тварыць магію там было амаль 5 пакаленняў сланаў і кожнае з гэтых пакаленняў яно магло нешта такое тварыць для І напрыклад, там першае пакаленне, другое пакаленне ссланаў яны змянілі арбіту гэтага мира у космосе, каб зрабіць больш адэкватныя адэкватную атмасферу, адват ўмовы жыцця для наступных істот. Вось. І таксама у дапамогу сланам, тому ну яны володдаюць магі А каб порабіць нешта руками трэба мець руки і таму гэтыя старажытныя ствараюцьяс раз у яшчэра людаў тут у мяне пытанне адразу узнікла калі рыхтаваўся як маглі з'явіцца ящера люды калі людзей яшчэ не было ну, ну, людиды но ці іх потым, так потым так празвали потым так празвали але увогуле калі так Углі... паглядзець на на стварэнні мирара фэнтэзібаттс гэта ўсё адлюстраванне з гісторыі нашай планеты mm -hmm. А як як адлюстраваюцца яшчэозры ну, робіць... диноза... дыозаўры толькі ім дадалі чалавекападобную форму і дадалі больш больш розуму ага. зразумелівай яшчэ трыш... крышечку распавядзем про тое які асноўныя разы тут існуюць mm -hmm. расы да істоты Ну, так тезісно мы праіх далей будемм размаўляць але хто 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 тут ёсць заразто тут існаваў хто, зараз да, хто тут, хто існаваў? Хто тут існаваў ну па-перша гэта раса сланаў раса яшчэралюдаў потым стварылі эльфаў людзей гномаў потым з'явіліся оркі потым з'явілася раса великканаў ар... ры якія ці огры а Потым з'явілася раса паўрослікаў, якія нібыта хобіты. Потым з'явіліся выпаўзлі пацукалюдзі, сланы, э, скавіны і напэўна, вамперы. Ну гэта асобная раса, ну не, ну фракцыя, больш фракцыя, Таму што яны ўсе з людзей выраслі. Mm -hmm. Але яны тут прям я так разумеў буйна прадстаўлены ну, да аса, вось, аса, гэта, гэта, да гэта ўсё ўсё ж таки вось тое что вы выросла з людзей ага, добра наконт яшчэ наконт гномаў я так разумею что дварфы гэта ныш два да, але па ўросліке гэта больш да хоббіта Да. Ну увогуле у данджс калі мы возьмем там ёсць раз дворфа сказаў да uh, uh, гному г да. Вось і расаварфау і раса гном гном это данджс і вось гном Гэта тое что мы называем хобітамі ці паўрослікамі а дворфы гэта ўжо такія кананічныя барадатыя мужыкіста пара гэта так было да і вось гэта канцэпцыя перайшла понамуварха ага. О цікава так ну что наша жкарпеачная паці так ну уж карфетках будто тут падлога чистая скарпетачная паці рушыць да таймлайну Давай зараз будзе цалкам твой выступ Я буду просто закидываваць топку нейкі незразумее пытанне паспрабуем распавесці про три асноўныя эпоххи Ну Напэўных это не эпохи три асноўных таймлайны ты скину это старый свет гэта конец эпох велізарная падзея і гэта тое что зараз адбываецца гэта век у век нухай будзе эпоха сігмара ну, так яго так ну, так. yeah. сёння мы у гэтым выпуску паспрабуем прайсціся па старым свеце ўсім что там адбывалася з чаго гэта все пачыналася і чым гэта скончылася Давай самага пачатку увогуле сусвету Ну мне казалася прыга у так. коляску і поехалиха так <кх> а, спачатку старажытня знаходзіць гэты мір это свет і вырашаюць что трэба на ім штосьці зрабіць добрые и ствараюць раз іслана ну дапамогу расу я шчараў і пачынаюць мяняць гэты вось свет у тое как у новы мі у які прыйдуць наступныя істоты яны на гэтых істот самі планавалі зрабіць І вось я нават натыкаўся на такую інфармацыю, што ісланы, яшчары яны былі уведамлены, што скора прыйдуць там новыя істоты і былі падрыхтаваны і увогуле адэкватна гэта ўсё в... разумелі. Угу. Вось. Ну, и, ну, и, вось пачынаецца вот этотэра фарміраванне там сланы разам з яшчарамі строіць свае гарады першыя гарады якія увасабляюць сабой нейкія піраміды то бок калі паглядзець на гэтыя расы бачна что что гесорш захапляліся імперыя мая Мая ад стэкаў не, не нечым такім восьось я на ўсё гэта робяць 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 і по прынадыходзіць час калі все умовы добрые мы запускаем туды тры новыя расы и старажытныя закидываюць мир эльфу лю людейй их новым дворфа і гэтыя раз кожнай з гэтых раз далі асобны кавалак зямлі дзе яны маглі жыць там нешта сваё будаваць Вось і все мир по побудаваны можна житьць радавацца жыцця аднак недзе на поўначы падае ве, падае веізная камянюка камэ, откуда вылазяць два боги горка и морг і, і прывоздзяць раз орка ну, в сусеете орки это споры не прописано але яны прилетели ну, яны, да, яны прилетели с астероідам Ну восьось вылазить гэты горки якія які, таке ну да якім трэба пастук якім трэба падрацца Вось і старажытныя кап перамагчы гэтых оркаў яны ствараюць яшчэ одну разу гэта раса великанов ну, да. что раз ствараецца гэта раса і вось пачынаюцца першыя першыя войны так такие ось уўсяго да гэтага тут же у меня таксама мы заглядаем у сценар тому что фэнтазибатт но ну, я спрабаваў слухать выпуски тут фактология просто вельмі буйная тому там мы будем поглядать до да ўсяго того як там до да, да того как яшчэ прыйшли у все гэты разы я, раз, я хочу запытаться про про то что зрабились слана на полюсах якачу выпуске я так заразумел что на полюсах слана зрабілі порталы и uh -huh. Я так разумею нейкія іншыя міры і гэта вельмі важная падзея якая потым ну да яны робяць порталы каб гэтыя старажытныя могли э, перайсці ў нейкія іншыя міры і там штосьці рабіць uh -huh. гэта было ў такім ось напрамку зроблена А ці апісаны увогуле як там старажыт дзе ў гэты час былі старажытныя яны, змага... раз... яны былі разам со сслана з яшчарамі яны яны змагаліся з, з оркамі бок старажытно весь гэты час ну, да. прысутнічалі на да. планете да. А як і на выглядали что гэта такое было за Вось, Ну гэта ўсё неяк покрыта темрай просто а тут а, у мне не укладаецца у галву як раза якая там стварыла другие раз якая фармуя планеетты не можа дать уммовоўную там отпор нейкім істотам якія на каменьнюке прилетели нельга было просто этую комету отправить у другі пункт на приклад но мабыць яны былі настолькі мірныя што вось яны так увогуле не не моглилі зразумець что такое вайна а okay. і на палюсах існавалі вось гэтыя порталы да Вось і пачынаецца пачынаецца вот сутыччки зоркамі і пасля гэтых суычча эльфы людзі і двафы яны неяк адыходзяць от таго плана які быў у старажытных па іх развіццё Вось а які бы план просто жыць у каханне да, да. Вось і у людзей у людзей эльфаў і дворфу пробуджаюцца гэтая негатыўныя эмоцыі хтосьці там камусьці падабаецца драцца камусьці не падабаецца камусьці падабаецца як кроў цячя камусьці там пыткі іншыя мне адразу пад пытанняў No. все ідзе не по плану там у рыхтуся навошта под твоим меркаваннем А вот калі не прописано mm. просто мерванне на як я заразумел кто такие люди люди гэта люди ось мы такие мы там и побиться можем и покахаться и пасябраваць и поварожить кто такие эльфы як за все на надменные козлы Ну no, да кто такие гномы тут даэш цікававарфы гэта а стоты якіяель ображиваются и на васдуть спи образов и не у их нема такого слуха умове нема понятя як прощение забудь так напишите у коммен комментарияхах пробачну то бок на во что и тут пытание на во что старрожитные ззраили три расыке ну <souls> них змогуць ужыцца ў міры Ну типа яны адразу ўжо ты надменныя клоуны ну, клона ты надменныя людзі тут ты, тут просто крыўдзісно ўсё падряд а тут ні рыбані мяса які быў план такім выпадку они не павінны былі ікамукаваць ад одно з адным ці што не яны могли камунікаваць аднак кожны з іх жыў на с своемём кавалке зямлі і Мабыць гэта быў такі научны эксперимент что калі что атрымаецца калі гэта вы зрабіць і як яны знойдуць контакт один з адным калі вось ёсць такія ось ограниченэния обмежаван обмежаванне то Кей. і при гэтым э, я так разумею лю адны живутвуць приконныя камы льфнны там бессмяротныя ці не mm, нечому смяротныя у сэнсе не бессмяротная а працяг жыцця у іх no, даўжэйшые шмат даўжэйшы шмат даўжэйшы і гномы і гномы ну, двафы яны Ну давай уже будзем якном да? okay. ну, яны не э, менее чем эльфы але больше чем люди ну там так. два разъемаель меня цікавело пытание у 40 тысячнику такого не было подчас покуль еще не было орка ти памятаешь ти здаралась и такое что гэты раз и смешивались там эльфы любили людей кахали люди кахали гномов что фэнтези не у фэнтези такого не было у вогул і тут напэўна трэба нагадаць что мірвархамера гэта пра бойкі смерць да. і гэта не пра каханне нават фзі ну чаму там ёсць такі гісторыі кахання напрыклад вось форка... фонкар штайна ага. мы потым дойдзекі гэта добра а існуюць тры разы прилітаюць цёркі гробяць тут ограў там пачынаюцца гэтыя ну, бойкі Вось і ў гэты час калі вось гэта усё пачынаецца замеж замес пачынаецца гэтыя негатыўныя эмоцыі ось і тут Ну вылазіць хаос і ён вылазіць адкуль ён вылазіць праз вось гэтыя вараты на палюсах да проектектах ну, пролічыліся так старажытныя но калі мы уже возьмем познюю канцэпцыю з раатыніка то напэўна гэтыя порталы веліча праз варп і вось праз гэты варп хаос такі Ага новы мир новыя душы можна пажэрці чаму б мне пагналі mm -hmm. восьось вылазіць хаос і пачынаеццажо такі замес усіх супраць хаоса наваторкаў нават оркаў, нават оркаў. Вось і пачынаецца такі замес хаос разумеюць што каб гэты мі атрымаць сваю ўладу яму патрэбна вынішчыць ссланаў і вынішчыць яшчараў і вынічыць вынішчыць, вынішчыць старажытных Таму усе гэтыя вось яны канцэнтруюць свае свае сілы на паўднёвая мерыцы Амерыцы там но каліба... прыкладна як у нас да ось яны канцэнруюць там свае сілы і пачынаюць вынішчаць гэтыя гарады то есть то бок там а опісана что под горадам раскрываецца варп разлом то есть літаральна гэта такі вось разлом по, у почвы у зямлі адкуль вылазць з деманы і вось тут на палюсах праходаў мало было Но яны уже вошлі в гэта меру и знайшлі все а тут гэта ж такая э, хуткая достаўка войск ну, так так да и яны пачынаюць вось вынішчаць адзін заднім гэтыя гарады старажытные паглядзелі такие что а не атрымалось <свят> до халеры да? но и увалили и <свят> і осталіся толькі сланы якія не ведаюць что рабіць асталіся засталіся яшчары ну, у которых там деманы вось стучацца уже ў дзверы такіто там Вось і яны неяк пачынаюць обороняться но ну, под пачатку сланы робяць сваю магію Яметртры атрымаю атрма... перамогай за перамогай але эманы так первоусабляются не перагрупыируются и Да тогого ж пачынаеццаось гэта скарабчванне хаосам астатніх раз А што гэты час астатні раз людзі гномы яны таксама вядуюць так бітвы ä, супраць хаоса і пачынаецца скарабчуванне то есть першыя плямёны людзей, якія былі бліжэйшыя да порталу калі б гэта амаль поўнач гэта скандыннавія яны такія м -м, Окей хаос перамагае нам не послужить хаоса яны подчинаюць вось приядноывать до сер астатніх не астатніх оць... При, да Приядноваць... да. других інших людей угу. істот а, так само важное питание А хто з істотна той час якая якіястасуки у эстота основных были з магії просто каб разумець як яны змагались с хаосом моно каже там ці были магії у людей ці были магии у эльфов и гномов были накольки моцные гэты магии были ну як в пропісаваў сім млоры то самые моцныя магі былі у эльфаов потым лю потым жогномы mm -hmm. Вось ну сланы увогуле на вялікшые магі и эльфы эльфы і людзі яны вось моглилі нешта зрабіць але яны не разумелі як гэта увогуле працуе то есть то бок ну вось калі я зраблю руками нешта вот так вот то нешта атрымает бок там не было такого як якібіць школы чараўніцтва клады ну, гэта ж э, чистсты мірось <кхм> да павяртаемся хаосом пачына прыдноваць до сябе істот Истот і у гэты час э, так у гэты час зорныя гэты вароты на полюсах падаюць ідуць гэтыя горды хаоса мір э, у міры з'яўляется тем темра якая увогуле не дае сонечному святлу Ну цалкам не разоплівая тема и уваходіць так званая лунна хаоса якая завется мор sleep яна потым будзе граць великкую ролю у гэтым миры и яна из яна по гэта не, не тое як мы увасабляем сабе луну а нешта такое містычна якое пабудавана з варп камяню то есть гэта такі камень які у вас мае сілу варпа і дае гэтую сілу варпа то бок цёмнай магі это атрымліваецца нейкі артефакт ну, які... тип, ну да а... я ж фізік А як можна жыць у умеры дзе заўсёды цемры там же нічога не расцееньча. Нічога як есці ну, гэта мир мир грым, э, грымдарка то есть усе павінны пакутваць там не тлумачыцца як люди выжываюць умерыдзе нема не, не тлум... светла не. хлорофілы не. там генерацыя кіслароді ну, ды ну, ёсць ёс нейкія жывёлы но гэта ўсё длится не не вельмі шмат часу там амаль пару год эльфы зд людьми вырашаюць усё жі неяк чатырохбаго спыніць сланы разумеюць у ты у свай паўднёвай мерыцы яны разумеюць что патрэбна хане с хаосам штосьці зрабіць але яны не могуць нічога зрабіць і увогуле ініцыятыва пераходзіць на бок эльфаў там з'яўляецца вялікія чарадзеі і вялікі так званы король Феникс які і вось ён со своей банндды бандой эльфаў яны у э... Раз, разумеюць вось у гэты эльфійскія чараўнікі яны вынаходзяць чараўніцтва якое спыніць і багаў хаоса і спыніць усіх дэманаў і таму яны пачынаюць на сваём канціненце гэта вось у віхры магі каб мець неагранічную падпитку яны пачыняюць гэту варажбу а король еніс э, Анеррыён ён становіцца у абарону Хаос разуме, Богий хаос разумеюць что зараз ім прыдзе гамон и их просто выкінуть з гэтага света і пачынаець... так, так ну, то... і яны перакидываваюць дэмону туды і пачынаюць самі праходзіць у сва матэрыяльму асабленні і пачына штурм гэтага гэтай вось как так адбылося что нейкі король эльфійскі змаўдать адпорож целлым багам хотя сланы там сядзелі не могли ого зрабіць у той час когда таксама былі боггі у эльфаў сфаміраваліся свае бо mm -hmm. і вось чаму король еніс да то есть наррыён ён становіцца ён абраны король у эльфаў і каб атрымаць дапамогу богго які вось бласлаўленне богу ён праходзіць на праз полымя ў храме зурэ mm. то бок яго яму надалі яму надалі, гэтага... да, я, яму надалі э, моц бо, бо эльфійскіх боггоў все зразумела зразумела Вось і ён праходзіць праз гэтае полымя становіцца атрыма, атрымае э, у далейшым тытул еніса станов каралем фенісам то бок ён зайшоў пламя памер і зноў выграсябе гра сябе ён атрымае таксама э, крыху пазней меч э, эльфійскага бога войныны хейна і таксама ён атрымае напоследак яшчэ пракляцік хейна что ну такое прокллятьие увогуле коли глядеть на навор это проклятие но ну ну, ну нето такое типа ось gamesс workshop не могли придумать нічога А кромея того что эльфийские короли с тягом часу з'едут с глуздуей про гэта мы еще поразмаўляем но ну, на да. наступной часы так про концы кан... эпох Вось и не нечым это папаххивая этому ну, надо да. поведаешь чем э ерусю хоруса uh, ну, ладно я гэтую думку по кажу наступному no, да. Вось і значить наррыён ён становится оборону хаос не можа яго перамагчы вось не мог не можа перамагчы самаадданых эльфійскіх воінаў пакуль там чараўнікі робяць свое чааеййство увогуле застаецца э, застаецца наррыён адбівацца ад гэтых орд демонаў і у гэты час скончылі з чараўніцтва яно заработала так и мае быть усе весь хаос змятаается як метло из планеты и выкидывается у вар пространство не недзе туды конец конец, да, конец <с можно все Вось но портал это никто не закрыл на полюсах тому у наступные разы боги хаоса уже больше не Я, яна уже закинули такія зерні зерні у раз у людзей у раз у дворфов там і у раз у эльфу Прабач, луна до сих лёта гэта не яна разам з хаосом mm -hmm. з темрай яны янаўся увайшла ў гэты план які вось становіцца землямі ваго хаоса Вось і мир у міры больш няма хаосу ён толькі перыядычна вылазіць з порталу а Uh, эльфы амаль усе знішчанына все ж таки у іх ёсць яшчэ потенциал одрадзі свою расу люди люди існуюць дворфы таксама існуюць гном існуюць орки нег, гэта так uh, ну uh -huh. не гэта все таксама перажили <coughs> ну и подчынается уже расселение раз по планете некалькі пытанняў тут адраз бакуль да не пошли мне заўсёды вельмі цікавіць як размнажаются расы люди ззразумелы як у гномов есть мужчины женщины есть так так сама зразумела як у эльфаов так самоей э, таб бок эльфы не бессмяротные тому там проблем нема, нема. Э, я еще забыл все запытать про одну штуку якая напэўна ну, мне подалась что она так сама базовая в гэтым сусвете коли старажытные у гэтым на этой плене те коли старажытные прилетели я не помыляюсь что были драконы драконам стварылі разам з іслаамі что гэта за істоты такія драконы Ну як мы іх сабе васля яны будуць такі... есть несці якуюсьсці тут одну з галоўных ролей цілета просто істоты істоты які існуюць Ну увогуле драконы гэта такія ну крыху больш разумнейшые за за законе істоты на ну динозавр или вообще ну да потому что такое okay. однако вось яшчэ есть такое меркаванне что старажытное ничегоога не зрабили с драконами бу ты адразу атрымаліся добрыми Оейзрау мере еще выгнали але вороты не закрыли и пэўно нешта здарылася Вось ну далей а на район на сыходіць пасады короля Фениксом то бок памирае у яго застаютсяка два... чакаю, чакаю сэнсю то бок помирае заходзіць пасады короля это заўсды пра забойство не а просто номер ну, он просто помире і патрэбна эльфам абраць новага короля новага короля і один з прэтэндэнтаў гэта малекитт ты его сын его сын а другой жонки но В но эльфы бачаць, что малеккіт ёнкі некі, некі не такі. То бок ён у ім нешта ёсць такое дрнное і вось гэта дэмакратыя ва ўладзе яны яму кажуць не мыцябе не абираем королём. У нас ёсць іншыя прэтэндэнты вось першы сын. Але малеккіт ён ён амаль ён, ён, ён жаж у яго смага да гэтай улады, чаму другого сына то ну павінны былі вы абраць калі ёсць старэйшы першы mm, вось гэта не странно ну і бок у эльфа быў заўсёды выборны король Ну да то есть гэта была динанастыя і усе як бы умовно пагаджаліся Ну калі мы поглянем на великое княство літовской тирэш паты таксама да? усе умовно погаджаецца пагадзя... что новыйён ну, будзе нашим новым королем mm -hmm. Ну а тут малекит сказал я таксама сына Анар района я таксама хочу лады Ось, Ну дайте мне испыт дайте мне выпрабыванне і Оокке яго отправляюць у ў... гэты храм ён повінен прайсці праз полымя Так ах веровать себе ахвераваць сабе каб статьць вось новым королем ениксом ён проходзіць але яму не хапае одного удара сэрдца ён не, не смог вытраваць а, гэтае пламя тому его выкидывая с гэтага храма сила Бога Вось ён у весьь такие обезображенные пажны и все говорят ну не прошел испыт все дартейдер да. Ну да ось малекит таким усё ж таки не я буду королем mm -hmm. ка я буду королем он збираю своих прахільников и яны уезжают ну, уплывает на запад и так атрымліваецца королевство т темныхёмных льфу якія тут зовутся друка друкаары друкары, друкары рэчы як і у 40 тысяч там д друг хары ага. а тут а тут друг кары восьось ну што чым, чым могуць займацца цёмная эльфы кайфаваць вось да? яны не... а бо работе все что что видеть насилуют гвалцять ось янывал ну, деле весельля скажем ну, так. да, да. деле на да. салоды особистый да только я, я чу что у друкари у темных эльфов у абсолют уведенно особистая как кто кажуть ну, вычваренство я не ведаю ну корри в культа культ асобы ну ты тыпу... да, да. но мыожды малек... сам сабе кожны сам сабе но но яны вось абралі что малеккіт у нас быў насом мат нас галоўны да. так. пазней малеккіт атрымоўвае цёмны цёмны даспех і які мае сваё імя Вось і на гэтым гісторыя малікіта пакуль скончваецца то есть тут такая лишь мы зараз размаўляем про фэнтезии Батл про мир які уже закрыты так разумею да над потым мы яшчэ вернемся до макита да ён сидит таму на своем западе ён керуе гэтыми варбандами темных до сих сига а все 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 нет мы просто не дошли по судьбя по истории старажытной света мыось ён керуя и на <гум> uh, да ён аднойчы ён ён чуе такое прародства што э, калісьці вернется сапраўдны кароль які аб'яднае ўсііх эльфаў і гэта будзе напрыканцы часоў <гум> вось ён чакае гэтага часу Вось тым часам э, яго брат старэйшы абраны новым каралем эй эль вышэйшых эльфў яшчэ не ениксом а атрымвае ад чарадзеяў нейкіе зельлі там закятці прочее іншае і проходзіць гэтыспыт на, -на ізе Я ведаю хто б мог его заграць ну? гулял -гулял у сериале Ну енри Кабел уже гулял гграву ведьзьма кайкі таксама зёлкамі накидася прайшоў испыт хо ладно енри Кавел будзе вельмі буйны эльфаэўна надо ну, да. Вось І Такім чынам новыя дынастыі каралёў Эльфаў, якія атрымоўваюць гэта пракляце Хана, што яны калісьці там недзе напрыканцы жыцця з'едуць з глузду. Ось, і яны ўсь, з дапамогайю всякихх зеляў і закляцяў яны праходзяць гэта плана. падкаст а... <laughs> я буду перебываць. Айнерён у яго ж таксама был быў гэты праклён яна так разумею яно ну, не з'ехаў зложды ён... но там быў момент калі ён абараняўся дэмонаў што ён э, сваіх эльфаў палажыў бо ён ну уплыў бітвы гэтай не ну, то бок праклён ён да. аказаў уплыў Ну да ну гэта такое ружо э, якое слабо слабо стрельнула mm -hmm. то бок ну да есть такие раз, разважаюць что геймс workshopшhop нічога не, не змагло придумать там взяли вось нечто такое mm -hmm. ось и усе это эльфійские каралі якія як павінны были'ехать с глузду там нарабілі шмат городов нарабілі там вялікі вяліія бібліетэки там собрали нейкіе там заклинанні вялікіе и прочее ну такое так таки уже прокллен Да но ну трэба что штосьці чтобы было ну гатыўная э, так ну на у гэты час э, да эльфы пачынаюць жыць самі асобна сябе і лор павольна пераходзіць ужо да гісторыі чалавецтва і гісторыі гномаў якія больш звязаны паміж сабой у эльфы там на своем острове які вось зараз коли поглядзець на нашу карту гэта ну нібыта ирланде Исланды mm -hmm. вывоз недзе там чалаввецтва у гэты час э, в андрое по свеце расселяется повеце і з'яўляются такие буйныеімперы чалавества одна из першых имімперый заснаваных увеце это быў вялікий катай э, началь дотай да на... да Вось там дзе кітай знаходзіцца там вялікі ката на чале з імператарам драконам і м, яны яны вельмі так удала ў гэтым міры абаснаваліся што яны могуць гандляваць з усімі яны там вялікія там пути гандлёвыя строць нешта напамінае да шалковая да і э, яны <свят> разрастаюцца вось гэта іх імперыя раздрастаецца разрастаецца на э, таксама там існуе такая империя якая называется непон яшчэ больше на ўсход япония япония дарэчы ну дарэчі, да речи да games в нашу усю гісторю по -по таксама з'яўляется импера int ну, прай прас да? раз разумели де 8ось а там частка якая застаецца у европее и афрыцы яны вось нека асобна ну, но яны гандлююць но находится больше асобна э, так мы перайд зараз у афрыку бо там на почынаются асноўная это след наступные э, наступные кампанн наступная, наступная, э, наступная редакции вось и там э, з'яўляется культ э, таких ну, культ мертвых бо там есть страна и э, Так, зараз я паплыгляджу, як яна называется не хакар. Вось там з'яўляецца не хакар, дзяржава не хакар, у якой імператор э, не хакара вырашае, што паміраць гэта гэта дрэнна. Таму яны вырабляюць яны пачынаюць перафармураваць сваю імперыю на чале з культам смерти. Mm -hmm культ смерти Гэта такое вось Ну вот калі мы успомнім егіпетских фараонов то вось гэты вот культ смерти гэта увасабленне Вось гэтай вот нашей гісторыі то бок что калісьці мерте у вас креснут Вось а до да того как как гэта как гэта надо штосьці зрабіць каб это произошло прайзэш, произошло тому мы будем вынаходіць сакрэт веч вечнага жыцця І, э у караля два у любога караля э, старэйшы сын павінен пойтий ў так званое жрэцтва mm -hmm. то есть то бок стаць э, вось таким навукомц навукоўцаў навукоўцам э, галовай культа гэта смерць які будзе ўсё сваё жыццё намагацца зна высці сакрэт вечнае жыцця а Вось так некалькі пакаленняў праходзіць пакуль не нараджаецца вось першым сынам у караля не нараджаецца наш такі вось, вось такі персонаж і яго аддаюць уже рэдцтва гэта але у нагаша нараджаецца яшчэ малодший брат які собственно і становятся наступным імператорам і вось тут уженагаші ага, А ча чаго, чаго не я А чаго я як старшы павінен тут даследаваць нешта малодше будет ўсё у... гэта спажываць усё спажываць тому ён вырашае пайсці іншым путем то бок ну гэта могла бы быть грамадзянская вайна але ўсё пайшло не так ён вырашае значитчыць я такі у умны разумны я вы найду сакрэт вечнага жыцця мяне ніхто не сможа перамагчы тому і пасля гэтага я пачну грамадзянскую войну і там стану королем э, не хакара глядзі на конт вечнага жыцця гэта пытанне об не састарванне ці гэта пытанне А не у немагчымасці тебе забіць mm, Ну ты першу... это роз да. першапачатковая подчарт... ідэя была каб гэта было ўсё разом hmm. недрэнно mm. быть вечно малады і вечно живым Так, добра его что гэта вылілось вот той же у выніку у выніку наш пачынае свае даследаванні аднак у яго нічога не атрымоўваецца пакуль банда эльфаў друкары не, не разбіваецца на сваіх караблях недзе там у пустыне не, недалёка Ён ён гэтых эльфаў пытае вызнаецца сакром вызнае сарэты цёмнай магі такі Ага Я гэта могу прымяніць ён э, разрабатвае такі эліксірвечнага жыцця які насамрэч работае ён яго выпівае і становится человекомам якога нельга які не можа памерці один раз выпіць трэба да ці постоянно подпивать не один раз так гэта origin и гэта originдж да ён выпівае гэта гэта эликсир жыцця і Ну і все і пачынае грамадзянскую вайну Яго ж забіць ніхто не можа то бок ён вот. ён просто выпівае Элісілю становится што ж вышмавутным ці его там ножамі протыкаюць ён не памірае як но больш як яго ножамі протыкаюць он не памірае бесмяротная бесмяродныя твары Бесьмярод... да, які кошт у гэтагаці внимание кошту. Кошту. так так можно і житьць Да <laughs> так восьось і Uh, ну і тут тут з'яўляецца напэўную упершыню нашай гісторыі uh, па цукалюдзя скаваны якія насамрэч ну, ўжо здаўна здаўна існуюць у гэтым свеце на яны увасабляюць такую тэорыю загавара что ўсё гэта под под зямлёй что ёсць там ёсць нейкіе такія скрытыя істоты якія усім кіруюць восьось ну то бок это это ж гэта это ж сусвет тытанаў гадзіла конг с камены маленькія пака лю восьось вылазіць камены якія такія предлагают на что мы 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 дапаможем восьось у тым ча, тым часам яны а, разам с караолем так нешта я заблытаўся ну Оокей крассоллюды з'яўляются а восьось не а, все было не так так откатываемемся до якога откася до момента что наж падымае першую грамадзянскую войну давай восьось паднявший грамадзянскую войну ён там церпе пара раззу тому яго выкідаюць у пустыню и ён пачынае ісці по гэтай пустыне но ён уже выпіў гэты Эліксир яго нічто не можа забіць ён все тая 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 и ад яго застаются толькі скурай костки часся высох просто да ён высох але ён не можа памерці то бок ён был бес семяротным а ему трэба было піць есці каб да ей Вось і и У одной калі ён ідзе по гэтай пустыне ён знаходзіць варп комету якая калісьці упала то есть гэта это варб камень камень які э, дае силы цёмной магі mm -hmm. ён пачына яго пожрать блин ну, есть камень не это такое нукане ён разумее что яны нешта даюць он mm -hmm. адчувае гэта он пачынае яго пожрать пожрать и і... и становится вялікім мамам никакого нескончаемая там, там і ежі, і водічкі, да, но, варю, но, то бок смяротную и великий мах ижо там можно накаставовать сабе ежие водички уже не потпотреббна уже не потпотреббна так, это звыше чтото это бог ну да нового амаль да так и что дальше он становится таким так званым леччом то есть гэта э, костки якія в э, які ёсць розам нагаша ёсць косткі яго фізічнае тэла цела ось і у яго ось, магія як магія бясконцачаму ён не павярнуў сабе нармалёвы выгляд а навошта ну, гіна ну, навошта там больш ён можа жах намводдзііць. Ён он... інагаш такі Ага зараз я вось вам покажу усім і усім ён пачынае падымаць мерцякоў. Іім такім чынам ён стварае вялікую вялікую армію у всех, хто загінуў у гэтым у гэтай гэта пустыне, стварае мерцвякоў, там з'яўляецца зомбі, там з'яўляецца гулі, гэта паўжывы мерцвякі і ён ст... і яго палешнікі ён яму патрэбны генералсе гэта будуць віці. Ён стварае першых вампіраў як нарадзілася ідэя стварыцьце што такія будуць хаваць кроў і гэта побо Не это быў побочны эфект так то есть он попытаўся стварыць вось таких вот у фізічным целе нешта нешта что будзе обладаць розамом бо шкілет ці зомбіці югуль не не увогуле не ўвалодаюць сітуацыі не могуць нешта зрабіць то есть ім трэба указываць што рабіць ён экспериментуе эксперыментуе і м, там было была яшчэ держава вами дзе яе дзе люди якія вырашылі служить на гашу яны таксама вырашылі што ну, трэба паўтарыць гэты В эфект і у іх неодал Эліксир атрымаўся потому что я не володды усім чым володдаў наша отделться ён не хотел Вось яны і, і таким чынам з'яўляеццаось от гэтага у элексіру з'яўляецца таксама не смяротныя якія у якіх ёсць жажда крыві якія павінны піць кроў каб житьць калі я не будуць гэта делать то яны помруць ну такі побочны эфект і восьось так з'яўляецца расам вампіраў і яны такія но ну, яны падпрырадковваюцца на гашу потому что ён як бы вынайшу першым эліксір яны там думает что ён он таксама не жить и он великкі мах и чаму б яму не, не служить тут у меня адразу пытания это такие незвычайно вампи по-перша чаму я на себе лічыць нежыццю коли гэта просто люди якія выпилилисируя зараз просто крокой кровушкой подпитываются у их что там сердце перестае биться да. ну да а... вы и от гэтага больше вылечиться нелячаму яны не лічыць сваім кіраўніком на гаша это нека ментальная сувязь ментальная сувязь ментальная Ну потому что ён ён э, кіруе имя ён вялікі Мах ён такі король ліч Окей і э, кропки гледжання там свайго розума это все тыешь люди так, это да. не нейкіе там Нет, здраз... не гэта гэта люди якія валодуюць полностью сваім розу так Вось, і яны служат на гашу <coughs> восьось і такім учынам нагаш збірае эту армію з мерцвякоў і ідзе на сваю у свой не хакар кап далей ім кіраваць восьось там вось ён ідзе падымае мерцвякоў э, сама сама прысутнасць наша нават падымае гэтых мервко mm -hmm. бо ён настолькі ўжо абожраўся гэта варпками камене каменьне там что магія воз з яго выходзіцьмеркі падамаюцца А у гэтай не хакары там існа куль смерти дзе рабілі муміі каб гэтыя мерцвкі воскреслі і все-таки Ага восьось пачынаецца конец часоў вас красаюць мерцвікі e, там нават былі такія прыколы у гэтай кампаніі што нейкія каралі якія былі муміфікаваны яны на зноў вассталі але мелі свой розум Вось яны разумелі чтонагаш ну ну не як імператору не хакары бытьць под нейкім там нагашам які нават не кароль mm -hmm. Вось і яны падымалі сваіх мерцвякоў Вось а нейкіе были настолькі глыбока закопаны что не могли выкопаться то яны чакалі калі хто нехце нехта откапае каб вось пайсці супраць нанагашаось мне хакары проходзіць такая вось, грамадзянская вайна у выніку якой нанагаш перамагае і тут і гэтага імператаа кідае закратты які супраціго быў супрацягу які таксама так нежыць ён яшчэ не нежыць а імператра супраць якога да. ён пайшоў тогда так. Вось і у этот час вылазяць каменны с камены, камены якія выкапваюць ось яны існуюць усюды у мир у свеце яны... самая крыса пакалюдзі пакалюдзі на да. яны прокапали там туннелі усюль усюль і везде яны вылазят там у вялікіх буйных гарадах там ось і, і у іх ёсць свае свае цели яны бачаць что наш ага, у ага становится императоромнак унагаша есть той тое что патрэбна гэта гэтым пацука людям у яго есть варп камень наво что яны на вовле я на разумная так я на разумная а, нормалёва разумная не просто там тупенькие крыски ну есть ступенькие ну як, як, як везде okay, okay. <laughs> как и заўсды есть ступенькие есть разумные но им патрэбен варпка Чаму потому что есть одна из легенд куль увогуле ўзніклі з камены ніхто не ведае гэта не пропісана ёсць толькі тэоры одна з тэорій что гэты варп камень э, нейкія мутацыі у крысы зрабі, зрабіў у пацуков зрабіў таму яны сталі больш такія человекападобныя і таму им павінен ім, ім патрэбен гэты варп камень каб існаваць на падру другой тэорыі гэта нейкія такія пацукі якія разам з іншымі людзьмі неяк пад магіяй хаоса аб'ядналіся і сталі вось <сум> такія пацука людзям но факту тым што гэтым пацука людзям ім патрэбен варб камень яны з яго робяць там нейкія прылады упрыгожванні і прочее не вырашаюць што калі на гарш падзе то гэты варп каменень дастанецца ім бо імператору ён увогуле не падоб не патрэбен Таму яны з імператоррам які за кратамі заключаюць такі договор даюць яму меч які можа забіць на гашы і і сыходзіць mm -hmm. восьось далей гэтага імператора проводдзя данагашы дзе ён пыта такі ось я зараз імператор я цябе заб'ю і ніхто больш не спакусіцца на моюю ладу і э, і наш імператор які алкадзя якога назвал алкадзяр ён вытасківае гэты меч які он атрымаў ад скавіаў і ну не забівае нанагаша бы яго забіць не ні... у вогуле невозможно але протыкае мячом і лишає яго силы uh -huh. тому гэтыя костки так пааюць на пол все-таки бы бывшие мерцвки такие падаютюць застаются только люди яны бачать что га падают в сэнсе так таксама ну, ну, умираюць і застаются только люди якія бачать что нагашу больш няма ёсць наш імператор тому восьось ну там добрадобр император які перанес великую травму выраша что ён больше не будет императором ему гэта до халеры не патрэбна ён хапает только корону нагаша и кажа ну бывайте За вы сами по себе и уваливае а Й... в короне каменях это да и уваливай ты кто засталіся у этой не хакары яны разумеют что нанагаш калісьці можно зноўку узрадиться тому яны не яго натуральна там паля у вагні вось гэтыя коскі там трушчаць не але рука яна вось, обладае нейкім сваім разумам разумомнагаша Разум яна вот так, раз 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 як у семейкі адамс яна раз і убегае як у ночы жывых мерз рука на гаша яна убегае так ну і ўсё а адразу пытання што з вамперамі здарылася не таксама памерлі ззнаым не таму што гэта быў другі элекксір гэта... яны не было подняты з дапамоги магі наша яны выперы выпілі эліксир тому вампіры такія мы асобку по асобку пойдзем масюль і вседобре яны вяртаюцца ў ламію і там асноваецца вось дзяржаву вампіраў Аламія гэта прыкладна дзе так само в Афрыцы недзе не гэта типа угоршчына угорчына у нас будзе далей яшчэ про вампера ў нейкі ордж там что мне шмат прыіх пытанняў ёсць но далей вам Не, ну яны уже будуць толькі напрым, на, пр... на канцы часоў. Напры просто я калі рыхтаваўся, я таксама чуў, што вам вамперы увогуле разрасліся ў шмат розных кланаў, там хтосьці людзей п'ех, хтосьці, Э, там вампірез нейкія суперпрыгожыя с здаравенными формамі якія там людзей засмушваюць праз гэта імі кіруюць нейкія вампіры нават сталі бібліятэкарамі якія там зашиваюцца на 100 на 200 год бібліы якія просто веда спажываюць наколькі буйна прадстаўлена ось гэта супольнасць вамперы яна паўнавартасная такая супольнасць у самом сувеце ці гэта так да. okay. Ну яны гэта паўнавартна Гэта дзя держава целая держа целая Цэ, еще дзержава... поговорам ну да добра тады будем рушить далей где где увесь гэты час зразумела где люди мы зразумелі там расселяются зразумела где эльфы як вампирры з'явились зразумела где ў гэты час жывуць и что адбываецца с гномами и mm -hmm. спорками так орки орки знахо у нас там где упал упала камення у зоркамі з горкам і моркам дядзе прыкладна та геаграфічна геаграфічна гэтасібірдзе там да Вось, яны там камічна пере, пере, яны там множатся яны перыядычна з великанамі б'юцца яны нападаюць на катай яны збирают забира, свои вакхи ваакхи вялікія то есть там з'яўляецца великківяліий велізарны орг які кажа Ну все хлопцы пайшлі назад там такие штукы як і у 40 тысяч тупо подрацца кто ну, больше той Да, то і... да лепш Да Вось гэтая концепция перанесена пиранісіна... але як яны не нараджаюцца незраум восьось яны збіраюцца і такі ідуць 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 праз горы праз горы там першымі у гарах абітаюць дварфы якія першыя у лініі а обороны восьось яны там то то застануцца на на гэтых гарах з дварфами то прыйдуць зноў на запад у нібыта Европу то яшчэ куды-нибудь холь ну, в андруец развлекаются восьось ім толькі бы подраться але самі себе яны не знішаюць не но бы былі там такие кланы орка якія но гэта будзе пазнее не гэта было у сег мары просто ж там у э, сорока тысячніку был прикол у тым что калі мир наступаў то начыналі самі са собой драцца там что войнана гэта галовная мэта існавання не ну там там шмат куды пайсці было там ну, война okay. не спыня mm -hmm. Вось но а гномы просто ў гарах сидели там... яны сидели у гарах яны на пыталіся пройсці на захад Вось яны там з людзьмі не кантакавалі заключалі нават былі контакты дворфа ў эльфамі яны заключали заключалі з мир Вось такі вечны мир які продліўся сто гадоў так. там дворфы самі там вялі нейкіе войны была нават войнана за бородду Ох это здаенная война мне некалькі там несколько стагоддзіў накокі я памятаю но ну, да некалькі стагоддзя тому что э, дворфы сустрэліся за эльфами и не нешта яны пыталіся там заключить нейкі договорнак эльфы вырашылі что им гэта не патрэбно то и тому яны сбрылі бол бороду, бороду посслам этим посслам них это был прэнц. принц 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 ён яны сбрлі бороду и гномов не да, так записали свой записали ў свой, свой спи натуральный список есть глобальный с список покрыўджаных да у кожнага дворфа есть книжка какой он записывайся и есть глобальный які вось хто больше за ўсё ему обидел я так разумею у іх у культуры что тыпу вока завока тебе покрыўзили ты повінен отплатить у зразумела война барады да войнана барады вось такое было масштабное добра а мы тады давай вяртацца до часоў пасля паўстання у афр у афрцы паўстане ліча Вось тут уже фокус змяшчается ў стор... сторону Еўропы это уже наступная редакция 8ось что происходиттым часам у Европе но ну, першае мы Тыя, хто былі на поўначы э, бліжэй до да, до да варотаў хаоса пачынаюць э, мець нейкія мутацыі mm -hmm. і там шляхам там часу з'яўляецца так званая звера звера люды то бок гэта увасабленне неких ну як мінатавра mm -hmm. побольш то есть гэта цела человекаа головава быка, Там рогі і всякое такое і гэтыя звералюды яны з'яўляюцца прыслужнікамі хаоса і вось гэтыя звералюды яны з поўначы патіху паціху прасоўва на захад там атрымліваюць там супраць іх б'юцца дворфы супраць іх б'юцца эльфы э, люди і то яны адбрасваюць Ну такая вялад вялацякучая вайна эльфы и эльфа частка не вытрымлівая вот воз этой эльфійской диктатуры и заход у ле... у лес третья фракция эльфа утрымливается та... так? до да, лесные эльфы яны заходят с лес и э, там увесь вось, калі проглядеть там весь час до да их проходит звеоют э, у у Да на надочалі на, на, на войска вералюдаў і яны гэтыя эльфы яго забіваюць ён узджаецца прыходзіць зноў яны зноў зземб'юцца забіваюць і так амаль да канца часоў восьось такі вось стыччки Далей на поўначы нескарабчаныя хаосам яшчэ знаходзяцца вось людзі якія таксама прысягнулі хаосу гэта прав вобраз такі вікінгалвікінал які ды навальваюць навроппу там навроппу на, на, на захад но ну, на на старый свет и он uh -huh. называет завет со старым светом вот яны туда наваливаются там угвалтуить убивают и уваливать обратно нас на, на свой полнонач ну и вось мы плавно подышли уже до фракции людей что отбыывается с людьми у старым свете там з'яўляется два племени якія уберагенов и таутогенов Чакай у іх же там уже была Империя не яшчэ не было еще не было империю не так чакай Чакай ката не ката на ход <ускодзем>. а, <плёжка> а а мы і идем на старажытный свет да. І, ма, ма, на ма, на ма, Европа Да на нашем представлении так там два племени таўтагенены и умберагены умберагены гэта такие больше паўночные таўтагены такие больше паўднёвыя и э і вось гэта с лемя у племеню у бераггенаў рождается наконец-то Ссігмар Так тут парараллель з кім гэта параллель з императором чалавества сорокракоўника цісігмар это просто нейкае дзітё он родилась і потым атрымала силы это яшчэ не параллель з императором гэта просто ну простоі вось человек, ён чымсьці выделяўся на ну тыпу это звычайны человек які нарадзіўся ці гэта нейкі прарок які пришел не, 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 не. это звычайны чалавек які быў просто больш моцны і у яго час я ён павінен ён на как гэта император калі параўнаць каррл Влікі А подчу, А я, я калі рыхтаваўся мне ты мне зараз скажы что я узгааў мне падавася что іхгмар прыляцеў адкуль ці здалёк на каміце это было далей потым гэта будзе потым Так а, ну, это ты же самыйг это... это да <laughs> ну, добрый да. так наражаецца вот, у племени у берахенова наражаецца сігмар які вельмі моцны ён пачынае аб'ядноўваць гэта племя об'дновая об'яддновае потым ёнзна знаёміцца з гномами э, выручая гномскага короля і э, подписывая з імі договор э, договор о вечной друж вечным сяброўстве у знак гэтага ну то есть ён то бок ён так выручил гномска корля но мы умеюць бравацьгляд на да. то что яны ну, не... да, да Вось но я я Яны так пасябравалі што спецыяльна для сігмара вырабляюць моллад які то есть в гномскія кузніцы яны кавалі яны ўжо настолько могуць работать з металам што з обычнонага метаа вырабляюць магічны моллад mm -hmm. які там є молниямі і прочым прочым іншым без магій вось неяк так і гэты моллад э, іменуцьхалмараз яго дараць сігмару. І вось гэты холмараз і з'яўляецца там самым бархамеромкуджа да. ідзе да. Вау Вось ну сегмар з гэтым молатам аб'ядноўвае ўсё чалавеву ў старым міры і з'яўляецца імперыя першая імперыя сегмара Ссігмар спынемся на его асобе ты сказал что ён становится моцным моцным в тым плане что ён атор усіх об'яднаецца ён сам по сабе моцный человек там ду такие здоровенный он дуже здоровенный моцные ён оратор тут таксама оратор он таксама лидердер ён удохновляя людей нешта рабіць ён Мах нет ён жыве больше чем звычайный человек вот на, на, на той момант коли недобре бок ён з падчас жыцця звычайнага чалавека ну маецца на ўвазе фізічна звычайнага аб'ядноўвае ў імперыю чалавества да. Вось Ну і що аб'ядноўваецца імперыя пачынаецца треба ж імперыю праверыць у баях Ну а хто нас хто у нас узарженный нагаш э, Вось, так... тось, рука наша. О паузла яна да пазла да Еўропы там Да там наж рэгенерыруе восьось ну ввогуле там быў рытуал магій Вось і ён зноў становіцца калі ён крысае ўсе вампіры і астатні сто такіх яны зноўку ментальную связьць ён мае над імітроль ці уже нет Ужо mm -hmm. не і таму вампіры яны самі вырашаюць, будуць яны служыць на гаршу ці не. Mm -hmm. Но яны памятаюць, што гэта вялікі чаррадзей кароль ліч Ну вялікі ліч. Таму по большай часці вампіры з мерцывікамі ўсё ж таки прычынаюць сюда mm -hmm. становць яго прыхільнікамі, становцца прыхільнікамі і на гарш э, з армі вампіраў і гулі ідзе ўжо на імперы ўусіх мара. E, прабач. No. імперия сигмара яна уключае уся себе імперыю Китая не этособная Это у Зразуммеладзе ўрапейской частцы да, то есть ну гэта уже гісторы Европы станов mm -hmm. Вось наш ідзе туда Вось и сегмар дае им бой и у гэтым бою ён забівае другі раз наша уже насем То есть з дапамогай свайго молата ён там дабаве молниямі і аднага ж не застаецца нічога ні увогуле нічога Але ёсць карона якая невядома дзе карону забраў гэтый Да былы імператор Ён забраўдысці кудыстю... ну, оў так да. а вампер вамперы што з вамперамі Я вырашаюць, ну ты, хто застаўся не, не патрымаў нагаша, яны ў сваім каралеўстве яны вось перыядычна пере, яны заключаюцца з людзьмі, но то бок яны застаюцца жыць. А, тут адра... некалькі пытанняў, па-першае нагаш паміраючы нейкі праклённых вампераў накладае Да. Што гэта запраклён, ці важнына яно увогуле? у кантекксце гісторыі Ну пра клён у тым што яны будуць да канца свайго жыцця сасаць кроў. А дагэтуль што яны ж таксама павінны былі саць Ну яны маглі там спо... з дапамогай магіі нешта Ну та... і гэта дарэч другое пытанне было калі існуе целая дзяржава і шмат кланаў вампераў ім походу па, па, патрэбнай літры крові па, па такой лозіцы яны павінны ўвесь свет тэралізаваць ские каб эту кровну бывать я ну, это не, не, не столь империя сколько скольки особная держава ну, державы так лишь шмат... ну да. новость но некие вампирыходит на бок хаоса ну то бок это не и... только старая Европа но еще и сход где находятся там орки где находятся там великаны находятся катаи находится непон и приши вой находится ты зверолюды якія так само людике так само а Я чу что вампираў была ці то плынти то что что яны хотели пазбавиться ад гэтай тяги бо она им была ну, прыкра так теня там была история с тым что один з вампіраў напэўна один з их королёў он выіў кроўуд дракона и позбавіўся тяги да крыве Ну калі памятаешь калі нету то да но гэта было позней ага, добра это было м, калі калі я не памыляюсь гэта было напрыканцы часоў Окей Тады может там повернемся калі не так не ну, да. так нанагаша побі другі раз Ну все ну да Вось і і у гэты час сігмар не не некуды знікае <сёздан> <сёздан> ну, вось, гэта, вось, гэта такі свет мы атрымалі героя які там щось штосьці зрабіў потом такія Ну все нам ён больш не патрэбен імперы вот, правіць там, там далей значит а, у імперыі з'яўляюцца такія графствы. Ну, цікняствы ці ось то есть яна драбиться якфеедальная держава мы прасовваемся далей по гісторыі я надо драбиться как феадальная держава там у кожнай сваёй там частцы есть свой князь яны выбираюць выборны становится император выборны але э, гэты император як я разумею ён э, галоўны сярод роўных да они тоталитарный mm -hmm. диктатор Ну да он э, э, і там У лада не перадает не лада перадаецца по-перша па э, па-першаць яна перадаецца пароду, Але ўсё ж таки увогуле гэтыя князі абіраюць mm -hmm. ну, як бы фармальна абіюць. так добра Да таго ж у імперыі ўзнікае ну царква царква святого сегмара да ну то есть сегмар пераходзіць у разрад богго он у осознании людей у осознані людей сам ён не з'яўляется Богом и увогуле але из прабач мы наведаемся чтоім трапілася у калі будем эпоху сегмара ну конечно 8 возника вось гэтая царква якая ну там не хрыстианская царква не увасабленне хрысціанства калі брать 40 тысячник то там вось такая вот моцная ілюзія на на каталіцтва то здесь не гэта такі вось культ куль сехмара які можа і магі побаловаться і яшчэ вось і яны вось прасовваюць ідэю что сегмар вось вялікі ён стал Богом і калі что ён нам помож Ну все ну по людзям пэўна ўсё А ну да то есть і людзі там з гномамі супраць орка супраць эльфаў там прыходдзяць зновў гэтыя звералюды там у всякиекі там вахи орка гномы пачынаюць у эвалюцыяне эволюционав... эвалюцыяна эвалюцыя гномаў у плане развіцця зброі яны вынаходзяць порах прыходзіць, у гэтый фэнтэзі Бэтлс прыходзяць паступова гарматы прыходдзяць там мушкеты з'яўляецца так званы зялёный рыцар у старой Еўропе то есть некі чалавек Да гэта, чалав... гэта человек гэта быў такі чалавек жль жиль, жиль да басто mm -hmm. Вот і жиль дабастон э... быў не таким моцным героем які заснаваў такое княство як брытоні якое потым увойдзе ў склад імперыі і потым стане таким галоўным галоўным княствомм васе імперысігмара тут ужо мы пераходзім у артурыанскія міфы да? mm -hmm. у нас гісторыя ідзе далей жильда жиль д. Дбастон ён знаходзіць у лесе нейкую істоту якую клічыць потым дзева возера яна да ёй дае яму нейкае бласлаўленне і ён там вось такі вялікі рыцар дзівы блаславленнем змагаецца зоркамі і перамагае іх. і з тых пор ён асноўвае ордэн рыцарскі ордэн якія пакланяецца гэтай дзеве і яны шукаюць граль А адкуль яны ўвогуле геоп прыташчылі гэты святы граль у фэнтэзібаттs невядома Таму што ну как бы калі мы уберем нашу гісторыю то святы граль гэта чаша я купіў Христос, Христос так. А там а там увогуле няма такой рэлігіі як такавой но есть нейкі святы граль нейкі арттэфакт які нешта дае А гэта істота якая, ко яны поклоняются вядома кто гэта такая ну, ж... ну, что это богиня ну не бы таб багине не просто эльфийника <laughs> Вось и тут уже вот воз гэтае вот б браттонское княство я но поступова становится вось галовным гэта імперии жильде бастон у напрыканцы с своегого жыцця садіцца у лодку і адчальвае у невядомым направленні у туман mm -hmm. то бок увасабляе сабой короля Артура які ушоў mm -hmm. на туманный альбён і калісьці верн вверх і вернется і ёсць такая легенда что ён вернецца калі будзе патрэбна брытоніі ахова mm -hmm. Вось тым часам ордэны гэтых рыцарей якія паважаюць гэту даму возера там шукаюць граль яны таксама веддуць нейкіе крыжовые походы таксама там вось, і на вампіраў і на оркаў і куддысь таму Афрыку Вось там яшчэ проходзіць і, там гісторыя о том что один з гэтых вось, рыцараў 10 там на юге на на поўдні дзе дзе вось былы, было было гэтае царство нанагаша ён падхват гэтую болезнь гэта и он становится вампиром ён в вяртается назад і э, основывае вот воз бярэ гэтых вампіраў усіх под под контроль і основвае воз гэта дзяржаву якую якой усе існавалі ён яе неяк вось держитць трымае у нормальным стане а вампиры яны кусаючы людей таксама ператвараюць вампіру что mm -hmm. яим это заирру таксама А, не не вас там было конкретно не праз эліксир ага, ну, проус про Ха будзе лухай а, а корона куды делася і где тут пацука людзі яны ў гэты час я там робіць корона да іх вярнуласься не корона захавана Яна спатрэбится нам пазней добра. Вось пацука людзі яны перыядычна выладзяят 10 там типа некім горадзе яны штосьці робяць Вось э, а но іх же подмаулі ім абецца... Ну яны далі меч кабы каб ім далі камні але ім камня не далі Ну но нажнік таму гэтыя запасы робкаю засталіся і яны і яго і іх разваравалі okay. да бан Вось с пацукамі у пацукамі яшчэ такая гісторыя праходзіць яны пракапваюць под мором э, туннель э, да я шчаралюдаў і пачынаецца вайна з каменаў супраць ячаралюдаў а я шчаралю завесь гэты час просто там сидели навались ну, да Ну <laughs> А са гэтыя самыя першыя істоты сам Ссланы ісланы ну, яны таксама там былі ну, so, ну а што суссвет зроблены там там жывуць людзі там жывуць эльфы іварф яны нешта там робяць Я ну, ведаеш што чу я чу што э, я шчыра людиды людзі яны яны памяталі план старажытных, и да. яны ты туда апошніх часов и ты план намагались и выконваясь нават не глядишь на то что мир змяніўся и маўлял гэта неяк там э, дрна характарызавала может что-нибудь про гэта сказать Ну тыпу мир разрушился яны дали нейкий там план реализовва Что за план но ну, план был зрабіць усё ну, падыхтаваць мир до да прыходу эльфов людей и дворов мадерж все пришли що well, no, well. я не прадолжую no, ну, калі параўнаецца там з напісаннем праграмы да? стар... падтрымка <laughs> да. старажытна далі задачу ўсё. старажытна прапаллі на Но новай задані няма. Ну, треба що-то рабіць. Ну well, гэта не з той гісторыі, што yeah. типу нам сказалі будаваць меряю, як мураві будуй муравейнік. Будуў муравейнік больш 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 потым у вся планета это муравейнік а потом у весь у свет это муравейнік не такая тупая не, не. Ну нет ну там перыядычна там влазіл хаос яны які намагаўся ўсё ж таки так слоно забаоць ну вось яны там что-то что тут ну что-то рабіць так, добра крысалюды с э, я людьми пачынаюць вайну ну пачына да вайну і там вось, вось у гэты час новыя разломы хаоса пояўля і вось, там усё як балото Вось оно там усё одном котле варыцца аднакнак тут проходзіць галоўная такая падзея якая потым на сувеце ад, адаб'ецца я шчаралюды у гэтых джунгляях под падхва... яралю пацукалюдзі яны падхватваюць хваробу Ну так як яны пацукі то яны выживаюць яны потым про сваї туннелі приносять його у свой город з камен Гніль да, яны приносять і таке нас ёсць хвароб давайте кінем на лю людейй То бок іх яна не забівае яна, яна забівае но яны выживаюць не такія вось у нас есть там заражаныя на лю... нашшы скавіны А давайте мы гэтую хваробу кінем у свет людзей эльфў і двор А навошта кабы каб яны загінули якаякая карысць пацукадзям яны хаця яны жадаюць володаць міром mm -hmm. Не ну да і яны прыноссяць гэтую хваробу кая прокатывается по старым свете і гэтую хваробу завуть чуой выдатная посылка да потым яны вынаходще одну хваробу якую завуть червоная воспа яны таксама закидываюць і гэта эпідемія таксама вытирае шмат шмат насельніцтва з ліку Європы шукаем на квід новых редакциях но это уже да Вось ну гэта вот асноўнае что яны прынеслі оттуда і і калі вось гэта ўсё там паціху мы гэты канфлікт пацукоў і там, ну, я шчара скончыўся люди пачынаюць там адпраўляць ну гістарэш паўда гісторы ж мы павінны каплеіць там з'яўляецца чалавек які буду карабель і завуць гэта ча рэка марка коломба ён отправляется на запад открывать Амеріку открыва да, а там живутць яшчаы і он такі о яшчаы я неткі о человек а я яшчэ дагэтуль человека людей не бачылі ну не раней, яны бачылі раней калісьці я на у все усе біліся с хаосом але з таго часу там людей не было такі о человек і вось там проходзіць контакт под паміж імі яшчары таким типа у Ну, значитчыць план план сработ хаоса там няма Вось мы мы нек перамаглі гэта ўсё яны нагружаюць яго золотом ён отправляется у старую Европу Яснову, я снова там маленькое княство якое потым особо не не сыграе выдатная гэтая гэта подзея то что ён сустрэўся с яшчарами просто посылка да посылка на да гістор мне одно пытание сидит у гал головеве А увесь гэты час хаос ён не зусім крышачку чапляе наш сусвет Таму что ну бага ўжо нема іх прагналі хауса Не ну чаму яны ёсць яны існуюць на сваём плане яны перыядычна вылазіць усе абраны хаоса але не так калі былі не так актыўна ён вылазць такі з порала на на поўначы ідзе ў гэты мір то там збирае крывавую жаж жатву і еще надобр то есть яны перадыч Ну да там перыяычна там хаос там уз возникаетюць нейкіе культы хаоса і там ось для хаоса няма больш такой асалоды чым нейкую вось святую душу скарапціць і прыбрды сваіх рук і там у нейкія там героі пераходяць на сторон хаоса яны там ось третий у вас раз нагаша Ну там был такое другие другие третье пришествие нагаша третье пришествие нагаша что его да. же забили там ну за забі... Ну да Яик март забил але был такий ивент угес Workшоп яны его воскресили и он и там типа по усім свете почали вылазить смерцвки не поддается не расп... не растлмашшивается як он у васскрос про что то Ну, як засёды по небе пронеслася комета и наш у вас крос да то естьий свет и узникаюць гэты ось вылазить мервяки их доблено там все добили добили нагашник опять не поммер Мабы не сильно не сильно моцным у вас крос не все гэт подзею называется ночь ноч жывых працвікоў ноч беспакойных мер ноч беспакойныхмервікоў послеля гэтага робяць такі орэн ну стараецца орэн які ну по тыпу інквізіцыі ціці ну нейкі дэмон ну не демон ханеры мерцве анттары Так таксама ён называецца як у нас сценаррэ піс на паляўнішая наведзьмарак да При чым тут жанчыны увогуле чаму паляўнічае на ведьмарак вель, ціка напишите у коментарах коли кто ну, да. ведае это цікаво что отбываецца далей мы по потихху при падыхходим до конца эпохи ну да далей отбыывается эпоха ренессанса у нашей эпоха ренесансса то есть прыходіць огнестральная зброя то свет у все там друг друг с другом то есть это новая миниатюрки как вы понимали <свят> <свят> новые миниатюрки там подчынается вот эти то есть битвы некие там эльфы с гномами с дворфами там все гэта шлифуется орками все гэта шлифуется хаосом там были компейны что приходили там науку некие абранные хаосаки пытались уж нето там зрабить по У гэты ж час такая адметная падзея з неба пааюць кометы і однако ком мета падпадает там у нейкі город там м, такая аномальная зона где шмат артефактаў каким каких-то незвычайная комета, Ва, -комета. Ага. Я... усе кометы вар комету не, не усе Okay. Ну вось яна туда падае там вось, такі арттэфакты там все туда лазць нейкія прыключэнцыадкія і... пайшлі Ну да ціпікнік на водкі на абочній караці будзе Ну да Вось но э, гэта гэты горад яны ейс Workшоп увасабілі у гульні Мортхай uh -huh. То есть гэта квестовая гульня. Дзе з мініяцюрками где там вылазить там скавіы орки там там прочее есть прыключэнцы якія павінны гэта неяк перабаоць нешта забі вось это адметное что было там за этой кометой э, так ну далей э, пачынается войны дворфаў что за войны дворфа гэта э, супрацьстояние дворфаў и скавіов Mm -hmm. дарэчы нешта яны вельмі поздно сутыкнуліся і дворфы ж под землей капаюцца і з камены пад землей капаюцца ну, поздно да. <laughs> так адбылося Ну так ну трэба было забросіць вот нейкі камейн там вайна дворфааў і каменінаў каменвіы адбілі нейкія дворф падземныя гарады дворфаў тыя запісалі ўсё ў кнігу і вырашылі што будуць збиться со каменінамі. Параллельна яны зноў пачынаюць контакты з людзьмі ну падоўжюць контакты з людзьмі і з людзьмі разам яны праводзяць каммпейны супраць вампіраў Таму что на чале вампіраў становіцца такі род карштаййнна там шмат шмат імёнаў якія фонка яны маюць прыстаўку фонштайн mm -hmm, mm -hmm. яны то з людзьмі, дзяруцца там б'юцца то з дворфамі то паміж сабой сабачыцца была такая яшчэ ізабела фон каршштайн якая перамятнулася на на бокхауса і свае вампіры яе проклілі ось і галоўны сярод картаййнну ён сё марыў што ён вернне ну, вось гэта такая гісторыя кахання ён ўсёмарыў вярнуць гэту Ізабела фанкарштайн обратно але паміж амперамі таксама каханнем да. восьось яна была яго каханка ён ўсё мары вярнуць але лічы что яна вось прапала і бо яе забілі угу. вот но і яшчэ адметная падзеякая возникает гэта у ўзнікаюць маленькія княствы на вось, з тых э, тых рыцараў якія вярнуліся з, з крыжовых паходаў з юга яны аддзяляюць такі вось ўсход ад захада гэтай степі у якіх э, там існуюць оркі і великаны, адтуль уходзіць сцяпны на народ ä, які праз гэтае маленькіе княства ідзе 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 далей прыходзіць на поўнічы там засновае караолевства кісляв так які далей стане часткай імперы чым адмет адметна кісляв Ну калі паглядзець першым так хорошо поглядзець на кіслів у канцы напрыканцы часоў ім запраўляла імператрыца кацярына у які у якой быў конь папа Барыс не пап... <свят> конь таксама бы да. но у яе быў э, папа Барыс там усе э, э, друг з э, адзін да аднаго кажуць Там, камрад і все гэта калі у татал вовархамер вар, погулять там все камрады ё, у іх есть баяые медведя яны маг володдаютмай магией льда Зразумела вот спасылка куды И гэта императрица льда так И не да. короева льда кор да. мне тут э, застались яшчэ некалькі пытанняў по-першае недзе тут я так разумею зноу зля другие сын Айнна района цене помнишь мы на перчатку все не казали ну, да. малеккит куды сціник ты про так про маки ён куды ці знік так, но я ну, не зник ён был там на, на своем захадзе у своем королев да. на заходе и да. ён недзе у гэты час так таксама почына ворушиться Ну глядишь там на наш сценар и он там знову починає задираться з кімсьці об'ядновачся с, с хаосом Ну да ну яго есть мара что ён стать эльфійским королем А ён же эльфійский кор мне пытанне было якенндажууда гэтых часоў Ну там же прайшли прошлошло некалькі тысячлад ну, да. Эльф все, все я, да і мы недзе с тобой згубілі па урослікаў янывогуле были тих не было ну, яны были но яны такие як додатковые юниты добрые <laughs> яны не Ну проіх не неко не, не, не распавядали и за... про гоблину якія маленькіе орки Аены якія крыху разумнейшие за звычайных орков ці ёсць які які-нибудь цікавы рэ про гоблинул mm... ну, в этой час проект мы прозмаўляли зараз цікавая рэжиннос оригін... ну, с ас... особой особой так и няма но только что яны вось большпадки до хаоса яны пераходили на бок хаоса и быча не ёсць час калі вось что яны поклаяліся гэтай э, зялёнойвуне хаоса mm -hmm. Вось і таксама мы яшчэ не трохі забылся про тое что не толькі люди пераходзілі на бок хаосу на яшчэ і дворфы и былі так была фракция дворф и хаоса якія з гэтымі гоблинами стосаваліся я наслужили хаос яны перыядычна там дворфаом подкидывали так. добры и uh коли я правильно памятаю то э, гэты и коли калі... раскласці гэтыя подзеи на часовой э, шкале угу. то мы с тобой рушимся кудысьці у 0 нет не не 0 0 калі... гэта коли сигмар основал свою империю а уже пера перайшли да. за 0 да. а еще сигмар гэта не ноль про які будем распавядать так сигмар гэта и есть основании империи далей нет сигмар это тое что здарылся пасля конца часов так то бок зараз мы размовляем про старажительные часы да, то есть так званый старый мир ага. А я думал что просто гэтый ноль начинается за сигмар не 0 это менавіта основание имперы сигмара mm -hmm. перший имперы лю людей потым да то есть ну по разбить на тры блоки да то есть с спачатку гэта стары мир там свой ноль потым ідзе конец часоў гэта масштабный вент калі яны закрыли все гэта апошнія годы но ну, там все произошло за три за четыре гады по измерению по измер ось и там уже абсалютны ноль з якога пачынаецца новый эймар сиххмар падол Я так разумею что мы уже подышли до да подзеи венту конца часов Ну даці можем мы якісці клифхенгер покинуть ці... до да, наступного выпуску маўлял ці были нейкіе так тезісно что за конец часоў иці были нейкіе перадпосылки ось тягам усіх гэтых подзе что мы с тобой сегодня проговорили до да гэтага ивенту гэта é... просто трэба было закрыть сусветы гефоршоп такі я упанем что-нибудь ад балды Ну кліфхер э, Малеккі застаўся жывы ён хоча быць каралём ага. на тры разы вярнуўся Ну павінен вернецца чацёрты раз карона она наша все нормально з каронай мы не разабраліся до канца Ну рот фон карштайнна які там то за людзей то супраць людзей сігмар там з'явіцца ці не гэта клі добра Ну тады пэўна на сёння у нас що Ну да Дзякуй табе вялікі алелей за цікавы аповед сустрэнемся у наступным выпуском а pues <laughs> Mm -hmm. слухайте нас слухайте подписывайся на канал кклеша гэтага не зрабілі подписывайтесь на подкаст худа не было так сам проходзьце унстаграм і Twitter Олеся Ну иешне як звычайна не губляць свой беларускасть побачимся до павычаня а